Доброго ранку. Усім салют! Рада вітаць вас у нашым добраранку. Ну, сябры, якія планы на сёння? Правесці гэтую раніцу весела. І абавязкова карысна. І яшчэ, каб гледачам было не сумна. Ну, гэта ўсё зразумела. А што вы плануеце рабіць пасля добраранка? Як што, адправіцца на заняткі, вядома. Я вельмі добра падрыхтавалася і збіраюся атрымаць самыя лепшыя адзнакі па ўсіх прадметах. Гэта добры намер. Хутка ж канец навучальнага года, і ты жадаеш скончыць яго толькі на выдатна. Буду старацца. Кася, а ты ў такім выглядзе на заняткі збіраешся? І з сачком замест заплечніка? А я сёння на заняткі увогуле не збіраюся. У мяне ўжо шмат добрых адзнак у дзённічку. Сябры, хто са мной на вуліцу? Надвор'е цудоўнае. Айда ў парк гуляць. Сустракаемся Кася! адразу Спыніся, так нельга рабіць. Нашы гледачы абавязкова павінны пайсці на заняткі. Яны любяць вучыцца і атрымліваць новыя веды. А мы з імі ў парку ведамі абмяняемся. Будзе карысная прагулка. Прагуляцца можна і пасля заняткаў, а разам з тым падзяліцца тымі ведамі, якія на уроках атрымалі. Кася, нешта ты хітрыш. Расказвай, што здарылася. Чаму не хочаш на заняткі ісці? Просто я прочитала про одно свято и не зрабіла хатнее заданне по ўсіх прадметах. Так засвяткавалася, што не паспела зрабіць. Кася, што гэта за свята такое, якое дазваляе не рабіць хатнія заданні? Да оно так и называется. День без хатніх заданняў. Няма такога свята. Прынамсі, я пра такое не чуў. Калі ты не чуў, гэта не значыць, што такога свята няма. Сапраўды, Лесік, ты заўсёды кажаш, што ўсё ведаць немагчыма. Давайце пашукаем. Давай, Палінка. Хаця Кася у нас вядомая фантазёрка. Бе-бе-бе. Дзень без хатніх заданняў. Вось, глядзіце, што знайшлося. 6 мая праводзіцца дзень без хатніх заданняў. Неафіцыйнае свята вучняў і настаўнікаў. Кася, дык 6 мая гэта сёння? І ў гэты дзень настаўнікі могуць не задаваць сваім вучням ніякага задання, калі аб гэтым разам дамовяцца. Дык у тым і справа, што я пераблытала даты. Прачытала пра гэтае свята, вырашыла, што 6 мая было учора і заданне не зрабіла. Падумала, што гэта несправядліва. Дзень без хатніх заданняў, а нам столькі ўсяго назадавалі. І па матэматыцы, і па мовах, і... Таму ты і вырашыла сёння на заняткі не пайсці, так? Навіта так. І што зараз рабіць, не ведаю. Так, сітуацыя сапраўды складаная. Кася, давай я табе дапамагу. І як ты мне дапаможаш? Дасі спісаць? Лесік, спісваць гэта не варыянт. Значыцца, дрэнных адзнак я сёння нахапаю. А вось і не. Кася, зараз хуценька нясі падручнікі і сшыткі, і зробім мы з табой усе хатнія заданні. А гэта добрая ідэя. Я дапамагу з матэматыкай, Паліна з мовамі. З задавальненнем. А гледачы што будуць рабіць? А мы ім пакуль што мульцік уключым. А я на гэты раз мульцікі не пагляджу. А ты потым яго паглядзіш. Лесік табе пакажа. Пасля школы? Тады я згодная. Сябры, а калі вы чамусьці прапусцілі добраранак, можаце з дапамогай бацькоў адшукаць выпуск у інтэрнэце і паглядзець пазней. Праўда, мульцікаў вы там не ўбачыце, а ўбачыце толькі тое, што адбывалася з вядучымі добраранка. Але ж гэта ўсё роўна цікава. Так я пабегла за падручнікамі. Бяжы, Касечка, а мы пакуль што пачнем мульцік глядзець. А вы, сябры, да заняткаў падрыхтаваліся? Таму для вас мультфільм. Я пабегла. Лесік, з цябе патрымаўся добры настаўнік. Ты ўмееш дапамагаць, але не перашкаджаеш думаць. Я так лёгка з матэматыкай справілася. Дзякуй, Кася, я падумаю. Можа, і стану настаўнікам, калі вырасту. І хто ўвогуле прыдумаў гэтыя хатнія заданні? І навошта яны патрэбныя? Ад іх адны непрыемнасці. А гэта цікавае пытанне. Давайце даведаемся. А што? Матэматыка ў Касі ўжо гатовая. Можам зрабіць перапынак. Так заўсёды і трэба рабіць. Папрацавалі, адпачніце. Можаце нават зарадку зрабіць. Каб прадметы ў галаве не змешваліся, а вы не вельмі стамляліся. Дык хто ж прыдумаў гэтыя хатнія заданні? Вось, што я знайшла. Лесік, чытай. Пра хатнія заданні ведалі яшчэ ў старажытным Рыме.
Іх выконвалі дзеткі, якія вучыліся выступаць перад слухачамі. І калі гэта было? Амаль 2000 гадоў таму. Педагогі ў тыя часы лічылі паўтарэнне асновай навучання. Няшчасныя дзеткі, яны так здаўна пакутуюць. Кася, у цікаўных і старанных дзетак няма праблем з хатнімі заданнямі. Спытай сама. Гэта праўда, сябры? Кася, калі ты добра слухала тлумачэнне настаўніка і ўсё зразумела, выконваць хатнія заданні будзе лёгка, і гэта не зойме шмат часу. А вось без хатняй работы вывучыцца намнога складаней. Лесік, ты выдумляеш. Ніколечкі, я зараз вам прачытаю, слухайце. У гісторыі Расіі быў момант, калі хатнія заданні ўвогуле адмянілі. Вось вучні радаваліся, напэўна. А калі гэта было? Прыблізна 100 гадоў таму. Але ўсяго праз 5 гадоў хатнія заданні вярнулі, таму што вучні сталі дрэнна адукаванымі. Дзеткі хадзілі ў школу, а пасля яе заканчэння нічога не ведалі? Не, я з гэтым не згодная. Сапраўды, навошта марнаваць час на такую вучобу? Добра, запэўнілі. Давай, Паліна, зоймемся беларускай мовай. А я пакуль з нашымі сябрамі-гледачамі чарговы мульцік пагляджу. А вы займайцеся. Добра. Мы вам не будзем перашкаджаць. А мы вам. Дзякуй, сябры, што мне з хатнімі заданнямі дапамаглі. Зараз я на заняткі спакойна змагу пайсці. Але ўсё ж рашаць задачкі і пісаць практыкаванні бывае сумнавата. А хочаце, я раскажу вам, якія незвычайныя прадметы вывучаюць школьнікі ў розных краінах? Што? У школах незвычайныя прадметы? Не можа быць, ты, Лесік, выдумляеш. Кася, калі Лесік не ведае, ён не гаворыць. Давай паслухаем. Давай. Спачатку прапаную вам пабываць у Германіі. Ага. Там у некаторых школах праводзяць урокі шчасця. Урокі шчасця? І што, на іх вывучаюць? Настаўнік разам з дзецьмі разбіраецца, як ім быць спакойнымі, вясёлымі і жыць з сабой у ладзе. У канцы навучальнага года кожны вучань павінен падрыхтаваць свой праект шчасця. Напрыклад, зняць на відэа свой самы шчаслівы дзень. Здорово. Я б хотела побывать на таких уроках счастья. Мой проект был бы дапамагаць бястомным жывёлам. Калі б ва ўсіх быў свой дом, я пачувала сябе шчаслівай. Ой, якая ты добрая, чулая дзяўчынка, Паліна. Я рада, што ў нас ёсць такая сяброўка. А я б з вамі, дзяўчынкі, з задавальненнем наведваў урокі з сёрфінгу. Яны ёсць у праграме школьнікаў Аўстраліі. Здорово. Мы б лавілі хвалі, як сапраўдныя спартсмены. Сапраўды, па гэтым прадмеце мы былі выдатнікамі. У англійскіх школах ёсць прадмет выжывання ў лесе. У Арменіі ў школах вывучаюць народныя танцы. У Калмыкіі дзеткі ходзяць на урокі шахмат і самба. А ў Башкірыі займаюцца ў школе пчалярствам. Сябры, а які цікавы прадмет вы б хацелі вывучаць у сваіх школах? Я прапанавала вывучэнне мультфільмаў. Па гэтым прадмеце мы б дакладна былі выдатнікамі. Кася, гэта ты на мультик Ну намякаеш? так, я ж 2 прапусціла. Хачу паглядзець 3. Я думаю, гледачы не супраць. Глядзім. Сябры, спадзяюся, вы сёння добра падрыхтаваліся да урокаў. А пасля заняткаў не забудзьцеся адправіцца пагуляць у парк, падыхаць свежым паветрам. Падзяліцца цікавымі ведамі, якія атрымалі ў школах. І яшчэ можаце ўсім расказаць, што існуе такая дзіцячая праграма «Добраранак». Так. Дзе можна шмат пра што даведацца і весела і карысна правесці раніцу. Лесік, а яшчэ на адзін мульцік. У нас часу не засталося, а то мне мульцікаў сёння не хапіла. Добра, давайте паглядзім яшчэ адзін, маленечкі. Толькі спачатку развітаемся з нашымі гледачамі і дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!